Чингачгук, Илья Муромец, Францішак Багушевич, пан Тадеуш. Што ці хто можа аб'ядноўваць гэтых сапраўдных і выдуманых персанажаў? Пытанне з зорачкай толькі для вялікіх знаўцаў гісторыі. Што скажаце? Да ладно, коты, не пыхціце. Я ведаю, што вы не ведаеце. Аб'яднаў усіх гэтых асобаў чалавек, звалі якога Эльвіра Михаил Андрыёлі. Эльвіра? Михаил? Андрей? Оля? Ды не, італьянец Эльвіра Михаил Андрыёлі. Прозвішча такое. Ты што, не выспаўся? У нас перадача пра беларускую гісторыю. Што за італьянцы? Ну, слухайце, у нас і так шмат перадач, якія распавядаюць пра людзей, якія нарадзіліся ў Беларусі, а ўзбагацілі культуру нейкай зусім іншай краіны. Давайце сёння пагаворым пра чалавека, які меў італьянскія карані, але ўзбагаціў культуру тутэйшую, ну а заадно і сусветную. Мастак-ваяр Михаил Эльвіра Андрыёлі, герой нашай сённяшняй перадачы. На самой справе Михаил Андрыёлі наш хлопец. Ён нарадзіўся ў Вільні ў 1836 годзе, і маці ягоная была тутэйшая шляхцянка Петранэлла Гаснеўская. Ну, так дзіўнае тутэйшае імя Петранэлла. А вось бацька сапраўды быў італьянцам з цікавай і незвычайнай гісторыяй жыцця. Франчэска Андрыёлі быў родам з гарадка Брэнтоніка на поўначы Італіі. У 1812 годзе ён вырашыў паспытаць прыгодаў і адправіўся ў паход з напалеонаўскай арміяй у Расію. Ну і паспытаў. Пажары, холад, голад, казацкія пікі. Франчэска Андрыёлі пашчасціла патрапіць у палон, дзе ён правёў некалькі гадоў. Пасля вызвалення італьянец чамусьці вырашыў не вяртацца на радзіму, а застаўся ў Вільні. Прыжаніўся і стаў досыць вядомым мастаком, аформіў некалькі вялікіх віленскіх храмаў. Што цікава, свайго сына, Міхала Эльвіру, бацька не жадаў бачыць мастаком, хаця той з самага дзяцінства цягнуўся да пэндзляў і алоўкаў. Як толькі хлопчык падрос, яго адправілі вучыцца ў Маскву на урача. Настаяў на гэтым менавіта бацька Франчэска. Такая вось бацькава воля. Але Міхаілу усе гэтыя лекарскія навукі стаялі проста папярок горла. У таямніцы ад бацькі ён пачаў браць урокі малявання у вядомага партрэтыста Сергея Зарыянкі. Дарэчы, таксама хлопец з нашых зямель, з Магілёўшчыны. Вучыўся Міхаіл надзвычай хутка і ў пэўны момант пачаў зарабляць ілюстрацыямі, прычым досыць неблагія грошы. Ілюстраваў часопісы, газеты, і справа пайшла настолькі добра, што малады мастак досыць хутка накапіў немалую суму грошай, якую вырашыў патраціць на тое, каб... А вось як вы думаеце, на што? Вашыя варыянты. На кіно? На вино. Даміно? Міміно? Дык гэта ж кіно. Так якое кіно-даміно? Ну вот только подумайте. Маленькі хлопчык самага дзяцінства слухаў аповеды свайго бацькі пра ягоную сонечную радзіму. Відавочна, Міхаіл захацеў адправіцца туды, у Італію. О, сонечная Італія. Мора, горы, сыр, віно і шмат нагодаў для добрых пейзажаў. Але апроч навукі мастацтва, Міхаіл атрымаў яшчэ і вялікі зарад патрыятычнай энергіі. Справа ў тым, што ён патрапіў у гэтую краіну якраз у той час, калі па паўвостраве гераічна рушыў генерал Джузеппе Гарыбальді са сваім знакамітым паходам тысячы. Што яшчэ за Гарыбальді? Не за Гарыбальді, а Гарыбальді. Расказваю. У 1860 годзе генерал Гарыбальді разам з тысячай добраахвотнікаў высадзіўся ў Сіцыліі і рушыў вайсковы паход з мэтай вызвалення сваёй радзімы Італіі. Гэтая падзея, калі 1000 чалавек пачалі аб'яднанне цэлай краіны, вельмі натхніла патрыётаў з Рэчы Паспалітай. Андрыёлі вярнуўся на радзіму, дзе якраз распачынаўся рух па вызваленню ад імперыі.
Спачатку юнак далучыўся да падпольных гурткоў Вільні, а пазней у 1863 годзе і да баявых атрадаў. Вясну гарачага 1863 года Андрыёлі правёў на лічыне ў атрадзе знакамітага Людвіка Нарбута. Атрад Нарбута біўся мужна і змог пратрымацца ў лідскіх лясах ажно да мая месяца. Але 5 мая здарылася заканамерная трагедыя. Здраднік навёў расійскіх жаўнераў на лагер паўстанцаў. Рускіх было значна болей. Сам Нарбут быў паранены ўжо першым залпам. Атрад быў цалкам разбіты. Андрыёлі, таксама параненага ў нагу, выцягнулі з поля бітвы і пераправілі дадому у Вільню. Паўстанне было цалкам задушанае. Блин, заўсёды у нас паўстанне душацца. Ось жа невязуха. Душацца, але ж пасля зноўку ўздымаюцца. Паўстанне было цалкам разгромлена. Але для Андрыёлі гэта быў толькі пачатак ягоных прыгодаў. Сваякі вырашылі пераправіць Міхаіла ў Маскву. Куды? У Маскву? Яны што, дурныя? Ну, яны проста думалі, што якраз там былых паўстанцаў менш будуць шукаць. Але гэта не дапамагло. Маладога італьянца раскрылі, злавілі і адправілі ў вязніцу назад на радзіму, у Наваградак. Але Андрыёлі здолеў збегчы з астрогу зімой, ледзьве не адмарозіўшы ногі, ён цэлую ноч правёў у скірдзе сена. Пасля дабраўся такі дадому, адкуль сваякі пераправілі яго ўжо за мяжу ў Еўропу. У Парыжы былы інсургент зноўку ўзяўся за аловак і намаляваў некалькі выяваў таго, што бачыў сам падчас паўстання. Публіку асабліва ўразіў ягоны малюнак «Смерць Людвіка Нарбута». Па-першае, таму што маляваў яе чалавек, які на свае вочы бачыў гэтую падзею – смерць легендарнага палкоўніка. А па-другое, Андрыёлі здолеў паказаць неверагодную для таго часу дынаміку падзей – страх, упартасць, смерць і ўжо абыякавасць твара Нарбута па-над усім гэтым. Маладому мастаку зноўку пайшлі заказы, і ён пачаў неблага зарабляць. Мог уладкавацца ў сталіцы свету. Але італьянская кроў патрабавала дзеяння, а сармацкае сэрца падказвала, што нешта яшчэ можна памяняць. У 1866 годзе Міхаіл таемна вяртаецца ў расійскую імперыю у якасці эмісара камітэта польскай эміграцыі. Так а чаго вяртаўся-то? Усе італьянцы такія дзіўныя, што іх у турму цягне. А я і беларусаў такіх ведаю. Ну, няясна, на што ён разлічваў. Ужо пры пераходзе мяжы яго схапілі з-за здрады кантрабандыста, які пераводзіў праз мяжу іх групу. Андрыёлі кінулі ў турму Хоцімскага замка. І далей вельмі цікавы эпізод, які добра характарызуе нашага героя. Міхаіл здолеў збегчы з турмы, але замест таго, каб хавацца, падпаліў карчму таго кантрабандыста, які іх здаў. Прыгожа гарыць. Там яго і злавілі другі раз. Міхаіл стаяў і глядзеў, як гарыць карчма ворага. Італьянец, што тут сказаць? А я і беларусаў такіх ведаю. О! А калі хочаце даведацца больш палымяных фактаў з нашай гісторыі, то падпісвайцеся на YouTube-канал Белсат History. Стаўце падабайкі, пішыце каментары, мы любім вогненныя каментары, але не гуляйце з запалкамі. Андрыёлі адправілі ў ссылку, у Вятку, у глыб Расіі. Цяпер гэта горад Кіраў. У Вятцы мастак правёў 2 гады і зусім не сумаваў. Усе мясцовыя барышні былі ў захапленні ад чарнявага, экспрэсіўнага мастака. Міхаіл бясконца працаваў і за гэты час распісаў усе мясцовыя цэрквы, намаляваў процьму партрэтаў тутэйшых багацеяў і пазабавіў мясцовы народ, ствараючы механічных лялек. Дарэчы, пра лялек, барышень і мясцовых багацеяў мы ведаем не ад каго-небудзь, а ад саміх братоў Васніцовых, Віктара і Апалінарыя. Ну, дакладней, ад Віці і Полі, 2 мясцовых хлапчукоў, якія вельмі хацелі навучыцца маляваць, але не ведалі як. Відавочна, што хлопчыкі прыклеіліся проста да мастака Андрыёлі, і той з задавальненнем вучыў іх сваёй справе. Што, хлопцы, хочаце, каб я навучыў вас
Багатыроў маляваць? Добра. Калі багатыроў малюеце, самае галоўнае эмоцыю на твары перадаць. Вось гэта вось пакуту, перажыванне за зямельку родную. Ну, вот так вот прыблізна. Глядзіце. Вось так вось. Каб не Андрыёлі, то, магчыма, і не было б у Расіі гэтага знакамітага неарускага стыля. Усіх гэтых багатыроў, Алёнушак, Іванаў-царэвічаў, каўроў-самалётаў, пампезных какошнікаў і іншай хтанічнай прыгажосці. Які жах! Што жах? Это ж сусветнае мастацтва. Яны шкатоў не малявалі. А, ну так, пракол. Выходзіць, што ехаў Міхаіл у Расію, каб рабіць рэвалюцыю, а зрабіў мастацтва. Зрэшты, павелічэнне ў свеце прыгажосці і асветы задача кожнага адказнага чалавека, з якой Андрыёлі спраўляўся цудоўна. У 1871 годзе імператар крыху падабрэў і вызваліў Андрыёлі з ссылкі, але забараніў яму вяртацца на радзіму. Таму Андрыёлі паехаў у бліжэйшае вялікае да Вільні места. Гэта была Варшава. А што Варшава? А Варшава на той час гэта цэнтр кнігавыдавецтва. З гэтага часу пачынаецца доўгі, можна сказаць, бесперапынны творчы перыяд мастака. Андрыёлі малюе па 12 гадзін у дзень, вельмі хутка і таленавіта, ілюстрацыі, карціны, партрэты, але найчасцей менавіта ілюстрацыі да кніг. Ён ілюструе творы Крашэўскага, Славацкага, малюе выявы да юбілея Каперніка і агулам супрацоўнічае з большасцю тагачасных буйных выдаўцоў у Варшаве. У пэўны момант выяўленчага мастацтва Андрыёлі становіцца мала. Ён набывае вялікі кавалак зямлі на беразе рэчкі Свідр пад Варшавай у раёне цяперашняга гарадка Отвацк і будуе там дачныя домікі, для якіх сам распрацоўвае архітэктурныя праекты, змешваючы элементы традыцыйнай польскай архітэктуры са швейцарскай і нават цэнтральна-расійскай традыцыяй. Гэты стыль пазней атрымаў назву свідэрскі. Нормально уладкаваўся. Ага. Партрэты, дачы, ужо пра Вільню, відаць, і не ўспамінаў. Во-во. Каб не ўспамінаў, то і мы б пра яго не ўспаміналі. Малюючы на заказ усё, што заўгодна, Андрыёлі відавочна аддаваў перавагу гістарычным сюжэтам старадаўняй Літвы. Ён малюе выявы, якія вы, магчыма, бачылі ў падручніках альбо ў кніжках па гісторыі. Ліздзейка тлумачыць Гедыміну ягоны сон, сустрэча тройдзеня з Ганнай, забойства Кейстута, каляды. І найбольш удалыя ягоныя ілюстрацыі гэта супраца з аўтарамі з Беларусі, як бы яны сябе тады не называлі. Андрыёлі ілюстраваў творы Уладзіслава Сыракомлі, Элаізы Ажэшкі, Юзефа Крашэўскага, Ігната Ходзькі і, канешне, асаблівы поспех ілюстрацый да пана Тадэвуша, Адама Міцкевіча. Крытыкі прынялі іх не дужа прыхільна, але з цягам часу менавіта гэтыя ілюстрацыі сталі культавымі. Гэта ўсё добра, але зноў жа ніводнага коціка. Ну, так, сапраўды, нейкая антыкаційная змова у мастакоў 19 стагоддзя. Дарэчы, Андрыёлі сябраваў з сям'ёй Багушевічаў. Таму што, хутчэй за ўсё, разам з маладым Францішкам ваяваў у атрадзе Людвіка Нарбута ў далёкім 1863 годзе. Мы ведаем, што мастак намаляваў партрэт Багушевіча і ягоных бацькоў, але, на жаль, гэтыя творы да нас не дайшлі. Таму можна сказаць, што Андрыёлі ведаў пра нараджэнне беларускага нацыянальнага руху з першых вуснаў. Ну, а дакладней, з першых вусоў. Ну акей, наш хлопец. Хай сабе і з дачай пад Варшавай. Але чакай, ты пачаў з Чунгачгука, дурыш нам галаву Міцкевічам і Багушевічам? Падмануў? Пра індзейцаў давай! Тут все проста. Слава Андрыёлі дайшла да Парыжа, і яго запрасілі ў гэты эпіцэнтр творчага жыцця Еўропы праілюстраваць некалькі кніжак. Там былі Гранды, Юго, Шекспір, Дюма. Андрыёлі працаваў з раніцы і да ночы, паспеў шмат чаго зрабіць. Але найбольш удалымі былі ягоныя ілюстрацыі да твораў Фенімара Купера, апошні з магікан, піянеры, прэрыя. Калі дома у вас ёсць старая бібліятэка савецкіх часоў, то хутчэй за ўсё там ёсць і Фенімар Купер. Вось падыдзіце зараз туды
і знайдзіце там апошняга з магікан. Пагартайце ілюстрацыі, і вы зразумееце, што хоць прозвішча Андрыёлі вы, магчыма, сёння пачулі ўпершыню, але гэты чалавек суправаджаў вас з самага дзяцінства. Памёр таленавіты ілюстратар, крыху не дачакаўшыся 20 стагоддзя, у 1893 годзе. Адарваны ад радзімы, ён здолеў шмат зрабіць для мастацкага пашырэння яе гістарычнага вобразу. Утульнасць і шляхетная гасціннасць на Ваградчыне у пану Тадэвушу, яўрэйскае жыццё ў творы Элаізы Ажэшкі, змрочныя лёхі крэўскага замка і крывавы бой паўстанцаў пад Лідай. На ўсё гэта мы цяпер глядзім вачыма мастака, які сам у сваім жыцці перажыў шмат і здолеў перанесці свае эмоцыі на паперу. Паралельна, нібы іграючы, віленскі італьянец узбагаціў яшчэ амерыканскую і расійскую культуры. Міхаіл Андрыёлі яшчэ адна асоба у капілку нашых герояў, ахвяраў паўстання 1863 года, якія нібыта прайгралі тады, але па выніку перамаглі, бо змаглі раскрыць свой талент напоўніцу.